Добрый день, шановне господарство. Мы зараз находимся на приступках парикмахерской Елены. Ідзе дождь у берасці на плошчы Ленина. Людей не вельмі шмат. Погода не спрыяе. Таксама не спрыяе пачынаючаяся паніка наконт коронавіруса. Распусцілі студэнтаў ПНТУ, то бок там знайшлі хваробу і зараз іх усіх распусцілі па дамах. Вось, каб яны, калі хто хворы, каб занеслі ў свае вёскі ці гарады. Я пытаўся, размаўляў учора з чалавекам, кажа, што у аптэках няма ніякіх масак. Я не ведаю, чи гэтыя маскі дапамогуць ці не, але то, што іх няма, гэта паказчык, як мы рыхтуемся да эпідэміі, магчыма, яна можа быць. Мне насамрэч так крыху страшна, вось, бо у нас такая медыцына, што будзем паміраць ад каранавіруса, а ўсё будзе ў краіне добра, будуць пісаць, што памерлі ад почак там ці ад сэрца, ніякага каранавіруса няма, як гэта было з Савецкім Саюзам, што ў нас все добра, мы не балеем, нічога такога няма ў нас. Вось, і таму мне ад гэтага страшна. Медыкі раз'язджаюцца працаваць у іншыя краіны свету, застаюцца самі ведаеце хто. І чакаць ад іх рэальнай дапамогі не приходится. Я знаю, что написано письмо какому-то моцному российскому чиновнику с сельхознагляду чи адкуль наконт прыезда Фрыдмана, які, я лічу, вельмі нетактычна выказаўся наконт завода. Нагадаю, што ён сказаў, што давайте трэба яго запусціць, а потым ужо глядзець, чи ён шкодны чи не. Гэта у стылі нашага усходняга суседу зрабіць нешта, а потым правяраць. Хаця наконт гэтага заводу все ўжо высветлена, і усе захады, якія былі наконт там пячатак падробленых і ўсяго іншага. Чакаем Зміцера. Вось гэтае пісьмо хочуць направіць, падпісаць да гэтага чыноўніка. Вельмі там падрабязна распісана пра тое, што тварылася ў канцлагерах нямецкіх, дзе правадзіліся вопыты на людзях, то бок іх знішчэння менавіта цяжкім металам свінцом. І вось у гэтым лісце ідзе параўнанне з тым, што ўлады падрыхтавалі для берасцейцаў. Гэта, я лічу, сапраўдны генацыд. Правяраць, хто выжыве пасля свінцовай атакі з труб свінцовага завода, хто не выжыве. Ось. І нагадаю, што нягледзячы на тое, што дакументы ініцыятыўная група не ўзяла у iPower для правядзення грамадскай экалагічнай экспертызы, яны іх направілі, старыя гэтыя дакументы з гэтымі падробленымі печаткамі, але у ўсе інстанцыі пайшлі лісты ад ініцыятыўнай групы, і схаваць гэта немагчыма. І цікава, хто возьме на сябе адказнасць за запуск завода, калі столькі там недаработак, столькі парушэнняў. Ніхто, вядома, не хоча, таму што невядома, як павернецца ўсё гэта, як павярнулася, калі пасадзілі Лемішэўскага, калі прыїжджаў сюды наш Лукашенко, што ён тут казаў. Все гэта разумеюць і паставіць сваю подпіс, і што будзе потом, як бы невядома, так? Людзей няшмат. Голубоў, прыкладна аднолькава, сколькі людзей, столькі голубоў. Голубоў, можа, крыху больш. Бачыце, Зміцер круг робіць зярна ад паліцаяў хіба, каб яны не маглі пераступіць праз гэтую колу
зерна. Хутка будзе дзень міліцыі. Вось рыхтуецца віншаванне да нашых міліцыянтаў, да супрацоўнікаў менавіта ленінскага рауса, бо ён сябе вельмі добра паказаў за апошнія 2 гады, паказаў на весь свет, хто такі сапраўдны, я бы сказал, паліцай у такім дрэнным сэнсе гэтага слова, хто такія паліцыянты лжесведкі, хто такія паліцыянты гвалтаўнікі. Вось, і на іх, па іх дзеянням былі вельмі добра відны падвоеныя стандарты, так? Калі, напрыклад, жанчыну за шарык, дзе надпіс «Жыць», я маю на ўвазе Фесікаву, кідаюць у ІВС, ну, напрыклад, я такой, што першая ў галаву прыйшла, а другую жанчыну, якая унесла не тыя лічбы у ведомасцей Пауэра, ей нічога не робяць, і яшчэ у меня есть такая думка, што хочуць зрабіць суд, каб ён прайшоў ціхенька. Яна там легла недзе ў больніцу, вось, і тады дазволіў наш самы знакаміты суддзя, якога я лічу ілюстрыруюць самага першага, вось, можа даже яго і сваі пасадзяць, Александр Семянчук. Вось, он нават і разрешыў здымаць, нічога не гаварыў. Таму што ён калі заходзіць, нават он на хаду ўжо ідзе і крычыць запіс, забаронена, запіс фото, відэа, трансляцыя забаронена. Вось, а тут ён дазволіў, то бок, непрыемна. Таксама гэта падвоеныя стандарты, бо записваць у судах можна, гэта нашае права, хаця яны забараняюць. Яны забараняюць таму, што яны ведаюць, што яны робяць непатребшчыну, робяць супрацьзаконныя дзеянні, таму яны забараняюць. Але ёсць аўдыозапіс, так? Але аўдыозапіс гэта крыху не тое, бо заўсёды вельмі цікава наблюдаць за мімікай гэтых так званых суддзяў, як у іх вачах прыгае там нейкая мысля, ці страх, там, ці непаразуменне. Вось гэта вельмі добра. У них такія твары бываюць, што проста отвал башкі. Вот. На жаль, гэта нельга запісаць усё, а так было б добра, каб паказваць іх. Яны гэтага і баяцца. Яны баяцца распаўсюду. Вось. І нагадаю вам, што зараз будзе ўжо абвяшчэнне выраку Сергею Богдану. Помніце гэты следчы эксперымент, які падрабілі байцы Калаура, так, у Пінску, зрабілі з 2 метраў 7, і хлопцу з-за гэтага давалі, зусім іншы вырак, болей такі моцны. Вось, і зараз потым гэта была абскарджана у судзе абласным, суд адмяніў і направіў дзела на новае разгледжанне. Шэры-кот прыехаў да нас. Бачу, на новае разгледжанне направіў у Лунінец. Але ў Лунінцы суддзя Денісович Міхась і наш прокурор, сумнавядомы Гена Бурый, яны рабілі следчы эксперымент. І вы чуеце, яны зноў хацелі яго падрабіць. Так, прынамсі, казала жонка. Яна напісала, што ўсе, хто прымаў ім удзел, статысты, сведкі, яны сказалі, што нічога не відна. А яны, суддзя і прокурор, хацелі напісаць, што відна частка пляча, то бок, каб паставіць той вырак у сіле. Вось, паглядзім, што яны скажуць заўтра, таму што гэта таксама суддзя Денісович, ён старшыня суда, ён не абы хто. Вось, і яму таксама стаіць такая думка, так, а што рабіць? Бо ён ведае, што яму памыляцца нельга, бо дзела гэта рэзананснае, і калі ён затупіць, то яму таксама будзе не вельмі добра. Вось. Яму таксама будзе не вельмі добра. Вось. Потым, так, тому што ён мае досвед, ён дарослы чалавек, як і Інна Клышпач, якая судзіла падпальшчыка, таксама думае, што ёй рабіць. Ўжо там на склоне кар'еры рабіць такую дзіч, садзіць чалавека, калі няма ніякіх доказаў. Гэта, як кажуць, лайно і жах.
Няма правосуддя в Україні, нема міліції, на жаль. Я зараз, больниці редко наведваю, але мені падаецца, што і з больніцамі у нас таксама велізарная праблема, бо я стаў прадстаўніком адной жанчыны, Святланы, про яку я здымаў кіно. І, на мою думку, я бачу, што з-за таго, каб ёй не даваць інваліднасць, яе хацелі зрабіць вар'яткай. То бок не вар'яткай, а недзеяздольнай, так? То бок напісаць такую хваробку, лёгкую, псіхічную, але гэтая хваробка, яна дае нагоду, каб ёй не адказваць на лісты. Бо жанчына разабралася у законах, яна ведае, што яна мае права на інваліднасць, аб гэтым сведчаць дакументы, але дакументы, як я бачу, нейкія падрабляюцца, нейкія рашэнні незразумелыя вылазяць. І яна да мяне звярнулася зараз другі раз, кажа: Сергей, памагі, бо я баюся, што яны мяне могуць... Ёй жа зрабілі псіхічны дыягназ, она яго ў судзе адбіла. Вы чуеце, што гэта робяць медыкі, а мянты іх пакрываюць. Мянты з УВД, следчы там, не помню яго фамілію, і зараз там маскоўскі робіць. То бок яны робяць з яе дуру сваімі адказамі. То есть яны адказваюць: а мы ўжо табе адказалі. То бок яны адказваюць не па сутнасці, а потым кажуць: а мы вам уже на гэтыя пытанні адказалі, хаця насамрэч не адказалі. І больш адказваць не будзем. Вось так работае наша праваахоўная сістэма. Там Зміцер не прыйшоў, Біталюк? Пойду я пагаманю з людзьмі. Вось міліцыянты, як шэрыя, чорныя, людзі ў чорным. І я думаю, што да нашай улады такі колер падыходзіць. Гэта, на мой погляд, чорная ўлада з чорнымі чыноўнікамі, у якіх чорныя душы. Вітаю, тут у нас... Спрашивал людей, как тут ситуация с заводом. Он работает или нет, и если да, то что он там делает? А то многие не знают, что вообще с заводом. Вы победили или нет? Я думаю, што яшчэ не до конца. Таму што чыноўнікі, якія стаяць за гэтым заводам, яны, я думаю, пабралі хабары. Вось, і там вельмі шмат парушэнняў, укладзеныя грошы. І тут трэба садзіцца ў турму за гэтага завода, альбо яго запускаць любым спосабам. Але калі вы сочыце за гэтымі дзеяннямі, павінна быць грамадская экспертыза экалагічная, але дакументы у iPower не взяли, таму што там была вельмі відавочная падробка пячатак. То есть пячатка плавала там, і пячаткі іншыя стаялі пад адным і тым же ракурсам, то бок на ўсіх паперах аднолькавыя пячаткі пад аднолькавым схілам. Вось, покуль победы няма, але бачите, люди выходят. Да, вижу. В чате спрашивают, наблюдателями на выборы пойдете? Я думал, спросить, вы вообще кандидатом не можете? Нет, кандидатом я не пойду. Не, обовязково я буду приймать удел у выборах активный. Я буду топить за Павла Северинца. Я уже определился. За Павла. А? Мы тоже. Тоже за Павла. Кто там еще с них более-менее? Он самый сильный кандидат. Я його ведаю особисто, і він мені подобається як чоловік, і я його ведаю, там, його якості чоловічої, тому я буду топити за його. І приймати уділ там во всім, чим потрібно. А так, слухай, а ти приїхав за чим? Здесь походить, поснимать. Походить, поснимать? Сегодня Сколько тебе сотнів еще засталося? 94, но это не важно. Я хожу, потому что... Засталося 94. Сергей в лесе Всего 120 дали. Да? Всего 120. Вось, сябры, подумайте самі. Гэта вось блогер Серый Кот, Зміцер, да? Яму дали 120 сотняў за тое, што ён прымаў удзел у акцыях за оборону незалежнасці краіны. То бок, то, што прописано ў Конституцыі. Ці хіба можа нармальная власть так паводзіць сябе ў дачыненні да грамадзяніна, які выступае на яе абарону? Так могуць рабіць толькі акупанты. Так можа рабіць толькі акупанцкая антынародная ўлада. Так.
А що, Зміцера не буде? А еще такой вопрос, смотри, то, что документы от этого пошли в экологию и сказали, что мы не можем разобраться. В смысле? Ну, документы пошли в экологию, а они сказали, что мы не можем разобраться. Не можем разобраться, да, по выбросу. Документы, это 400 листов перекладу. Документы, они сказали, мы не получили. Нет, Не, уже отримали. Получили? Уже отримали. они сказали, что Не могут разобраться. Что могу сказать? Если они получили документы, в которых не могут разобраться, то есть они должны признать, что они либо не хотят разбираться, либо они некомпетентны вообще. В принципе, зачем тогда занимать свой пост, если человек некомпетентен? Тобак Юнкевич може розібратися, а спеціалісти з Мінахову не можуть розібратися. Це дивно. Ну, На это самом деле, это вызов, дивно. фактически, вызов нашим властям. То есть получается, что у нас функции контроля за чистотой, экологии возложены на людей, которые не могут этим заниматься. И они в этом расписываются. Это вообще кошмар, это вообще... Не уладам. Улада це написано в Конституції. Це чиновникам, які захопили уладу. Ось так треба, Ну, пусть будет так. так буде докладніше просто. Ну я так лічу. Бо улада це Тем не ми, менее, Я народ. считаю, что если министерство есть, и там сидят люди достаточно компетентные, и эти бумаги касаются напрямую компетенции, они не могут сказать, что мы это не можем. Но если не можете, значит, ребята, что вы там вообще делаете? За что зарплату получаете? То есть такого быть не может. Но, тем не менее, я уже сейчас сказал только что, iPower пытается вскочить в последний вагон. Это на мой взгляд. Потому что по ответу из УВД документы о подлоге сроки продлены по расследованию, потому что дан запрос на первоисточник. И первоисточник должен подтвердить, это их документы, либо не их. Если там действительно подлог, если действительно страницы вынуты и заменены, если действительно печать левая, естественно, производителю это не надо 100 лет, чтобы получать себе такую антирекламу. Они подтвердят, что это все липа. Соответственно, тогда уже все. Тогда уже бесполезно будет вообще за iPower что-то делать. Потому что против них наверняка будет возбуждено уголовное дело за подлог документов. Но пока они пытаются, пока этого дела нет, они пытаются запустить завод. Потому что когда они завод запустят, закрыть его будет сложно. Потому что я вижу, что нанимают людей, на мой взгляд, они пытаются шантажировать. Шантаж идет в том, что если они закроют завод во время работы, то это будет фактически потеря рабочих мест, то есть людей придется выбросить на улицу. И они сейчас пытаются шантажировать этим. То есть не пытайтесь нас закрыть, дайте нам открыться, и мы обеспечим рабочие места. Это шантаж, грязный шантаж, я думаю, что они за него ответят. Да, они забирают в Жабинке в частности, то есть те, которые подальше от города, чтобы поменьше знали об этих вещах. Пытаются таким образом. Но тем не менее сейчас о всех этих злоупотреблениях информировано Министерство охраны окружающей среды. Вот, УВД ведет расследование. Я считаю, что документы, которые в данный момент расследуются, не могут быть источником никакой государственной экологической экспертизы. Сначала нужно признать их достоверность, только после этого проводить какие-то расследования. Пока достоверность не установлена, никакая государственная экспертиза проведена быть не может. Тем более, что iPower в очередной раз нагло врет. Он утверждает, что мы отказываемся от проведения общественной экологической экспертизы. А мы не отказывались. Мы не отказываемся, мы просто просим, чтобы нам дали достоверные документы в Мы надлежащей требуем, форме, мы потребуем. по которым можно было провести экспертизу, о которой эксперты, посмотрев, сказали, что это липа, мы ничего проводить тут не будем, потому что по этим липовым документам никакая экспертиза проведена быть не может. Вот этого быть точно не должно. Поэтому мы ждем, пока будет закончится расследование УВД по факту подлога документов. После этого будем снова инициировать общественно-экологическую экспертизу, и только на ее основании будет проведена государственная экологическая экспертиза. Все письма заинтересованным ведомствам уже отосланы. Конечно, за передали документы. Но это уже будет вопрос тех, кто Я смотрел, проводит что
стрим один из ваших, там по поводу того, Ну, что там подробленные документы. Ну як? Ну, подробленные. Печатка плавает там на скане. Там под одним схилом стоять все печати на всех местах. То это видовочно. Есть на сайте stopzavod.by, есть на... Если там сверху такой команды не будет. Меня не интересует, куда они потом сядут. Психушка это первое, что всё было делает. по закону. ЖД. А закон в данном Инъекция случае любой не организм на стороне ломает. Айпауэра. Мне смертельно уводили. Да, и сказали, это Если бы у шизофрения. нас соблюдались законы. Так, ну что, друзья, очень неуютно. Такой иде довольно моцный дождь иде. Буду я сворачиваться, потому что нечто и прохладно мне, и нема моего сябра з метра. Хтось працює тут Білсад. Нагадаю вам ще про адмисловців Мінахови Малкіну. Я просто заўсёды яе узгадваю, тому що менавіта яна дазволіла зрабіць экалагічную катастрофу ў зялёным бару, і за гэта яна павінна несці адказнасць, бо гэта геноцид, гэта шматлікія адкіды таксічныя, гэта пагроза здароўю людзей, і яна гэта даверыла нейкім аднаму былому мянту. Яны там можа, ну то, што помніце, там было дабаўка у асфальт і там нейкія блокі. Ну, карацей кажучы, Малкіна гэта, на мой погляд, яе месца не ва ўладзе, а ўжо наадварот. Что, Татьяна, то, что я... Показывать оригиналы. Вот это то, что я рассказывал, это заява генеральному консулу Российской Федерации Конякину на конт выказывания Фридмана, який сказал, что давайте завод запустим, а потом будем глядеть, шкодный он чи не. И тут ідзе вельми такое параўнанне з концлагерами, где людей мордовали, ну, робили на их опыты свинцом. То бок наш Радченко, ну, такі можна назваць яго доктарам Зорге. Ось, тому що нагадаю, що ён галоўны санітарны лекар Берасця, і яго подпіс стаіць пад будоўляй завода. То бок трэба яму сказаць вялікі дзякуй. Не забываць сказаць яму дзякуй пры сустрэчы. Я как-то шоў, ён шоў мне насустрач, а я стаяў з чалавекам. А я кажу, гэта ідзе дэпутат. Про яго ж перадачу здымалі, і галоўны санітарны лекар. Кажу: здравствуйте, спадар Геннадий. А ён так на мяне паглядзеў, што мне аж стало страшно. Ну что, пишем что-нибудь? Подписи ставим? Вот это оригиналы документов. Оригиналы документов? Это с Америки, так? Да, американских. По знищенню свинцом у... Опытом, да, который проводили в концлагерях. Друзья, калі запустится завод, то мы все будем прымаць удзел у опытах, ну, як можа чалавечы арганізм змагацца са свінцом, якія происходят змяненні у арганізме, у стане здароўя, якія могуць быць опухолі. Можете паглядзець посты мяне на сцяне ВКонтакте, там вельмі шмат фотак, як пакутаюць дзеткі ад свінца. Во всем свете гэтыя заводы зачыняются, а у нас наши лисы, наши астрейки, наши Геннадии, гэтыя лекары, их адчыняюць заводе, каб, як яны казали, повысить демографию. А может, это таки прикол был у них? Ну, знаете, есть такая игра, антонимы, так? Наадварот, то бок. И, конечно, мы вельмі надолго запомним гэтых людей, і ў пэўны час ім прыйдзецца за гэта несці адказнасць. Спадар Ліс, мы вельмі удзячны вам за тое, што вы кіруеце нашай вобласцю, і помнім, што вы рабілі для яе жыхароў. І вы павінны гэта знаць. Ось, таму што народ вам не даруе ніколі гэтага завода, тое, што вы кідаеце людзей на пакуты, так же, як і не даруе гэтых вашых калегаў з выканкама раённага, гэтых каршынковых
усіх, хто там ставив підписи. Ось. Тое, што бралі грошы чыноўнікі, якія замешаны ў гэтым заводзе, у гэтых подпісах, гэта я упэўнены на 100%. Інновацыйныя тэхналогіі. Гэта вы асталіся ў гэтым саўке, дыназаўры. Для вас, можа, гэта і інновацыя. Але трэба ведаць, што ёсць уже зусім іншыя акумулятары, Тэслы, Шмэслы, якія бяспечныя, якія без свінца і якія іграюць нашмат болей, нібыта свінцовая. Для тых, хто толькі што далучыўся, скажу, што мы зараз знаходзімся ў Берасці, на плошчы Леніна. Людзі выходзяць і абмяркоўваюць праблемы, якія іх турбуюць. Добрый дзень. Вось Віталь прыйшоў. Да, пришел. Гэты актывіст вельмі падобны на чыноўніка, так? Ну, может и так. Ну, вельмі. Я б яго зрабіў. Пусть думают, что я чиновник. Я- Но я такой же человек, в принципе, как и чиновники. Просто чиновники Не, должны относиться к людям по-человечески, это самое главное. Не. Чыноўнікі Чыноўнікі па-чалавеческу гэта асобы клас людзей, яны такім себе лічуць, яны не лічуць Не себя. все, Сергей, не все. Не, ну калі мы кажам пра якога-нибудь там, які там паперкі падносяць, гэта адно. А калі мы кажам там пра лісаў, там пра рагачукоў, там ды іншых, яны не лічаць сябе такімі людзьмі, як і мы. Лис, это у нас Яны особая лічаць себе на 8 ступеней зверху і глядзяць на нас як на мурашоў. Лис, например, ведет себя так, как даже не ведет президент Лиса, другой страны. Лиса. Он с народом видится один раз по проблеме завода, хотя завод этот мог потравить людей по полной программе. А он всего лишь один раз соизволил увидеться с людьми. Разве это по-человечески? Получается какой-то царь настоящий. Ліс, прыйдзі да сваіх халопаў, паразмаўляй з намі. Прыйдзі, паразмаўляй з халопамі, з людзішкамі, з народцам, які не хоча травіцца ради ваших грошаў, ради ваших кишеняў. Прыйдзі, паразмаўляй з ім. Беларусь была суверенным государством, а не под чьей-то пятой. Этот завод нас может на колени поставить. И это должен понять и генерал-губернатор, и тот самый президент. У нас няма губернаторов. Ну, понятно, что нема. Должен президент, я считаю, извиниться перед брестчанами, которые вот светлое дело делали с этим заводом, извиниться и сказать до 3 мая, сказать, что я возвращаю вам те деньги, которые вы заплатили штрафами, потому что почему до 3 обстоятельства непреодолимой травня? силы были. Форс-мажорные обстоятельства, Сергей, форс-мажорные. Ты, слухай, Нам обязаны вернуть деньги за штрафы. если, значит, если ты уяви себе, калі нам вяртаюць грошы за штрафы, Ну, я могу купіць себе кватэру ўжо тут за свои штрафы. Слухай, гэта першае. Другое, калі вяртаюць грошы за штрафы, усіх гэтых семенчукоў, калінаў, шурных павінны будуць садзіць у СІЗО, таму што яны вынеслі незаконныя вердыкты. А яны... Я тебе больше хочу скажу, Сергей, сказать, ты сейчас- СИЗО повинно посадить само себя в СИЗО. Сергей, послушай, я вот что хочу сказать в данном случае. Ты начинаешь пугать тех самых чиновников и нашего президента. Значит, деньги нам вернет, значит, надо садить судей. Ты забыл, что есть закон, который чиновники эти сделали, да? Парламентарии утвердили, где написано черным по белому, что вот в данном случае у нас в стране, вот как сейчас, получается незаконные массовые мероприятия. У них так написано. И согласно этим законам эти семенчуки и принимали такие решения. Поэтому другое дело законы такие отменили. Послухай, яны Но они, Сергей, прымалі лжесведак міліцыянтаў. Это другой вопрос. Это то и тех самое. лжесвидетелей надо привлечь к ответственности. А Опросить. суддю, который не разобрался докладно? Нет. Судья по закону, Сергей, подожди. Какой судья по закону? Я хочу, чтобы президент наш признал свою, как бы такую, может даже вину, что ли, за то, что не проявил активность раньше. И чтобы он нам вернул деньги. Потому что в данном случае эти обстоятельства были Нам, обстоятельства мне, как он и непреодолимой казаку, силы. нам пофиг. И мы жизнь уже пожили. Лично я, мне сейчас 60, да? У меня поздние дети. Вот ради них, Сергей, вот это все и происходит. Понимаешь, я не хочу, чтобы их травили. Только ради них. Меня пугать, это обсоснуть
тупить с таким же успехом можно, понимаешь? То есть были обстоятельства, где там, ну ты же понимаешь, что вбросы есть, вранье есть, это все постоянно есть, понимаешь? Дети растут, они все это видят, понимаешь? Такая ситуация. Про завод, Лев, знаешь ли про завод проблему? Марк знает, 11 лет, 14 лет про эту проблему дети знают, и другие дети знают. Они растут, что они будут вспоминать? Они будут вспоминать, как поставили вредное производство, и их пап, мам за это штрафовать. Останутся ли они в этой стране? Они здоровые, нормальные парни. Они учатся на девятки, десятки. Не нужны? Ну это ваша политика, ребята. Понимаешь? И меня кончи бьют из этой ситуации. Всего лишь навсего. Понимаешь? Не для нас, не для себя. Уже хрен с нами. Доживем как. Неужели это непонятно? Не, ну Ладно, конечно, тут Серега, да. самое, Ну, давление поднимается, когда про это говорю. самое галоўнае гэта, конечно, дзеці для шмат каго з нас. Але гэта так падаецца толькі нашы праблемы, бо сваіх дзяцей лісы і іншыя яны устраиваюць там у гейскай Европе і грошы там свае хаваюць у гэтых гейскіх банках. Вось. І яны тут, канешне, сваіх дзяцей не заставяць. І я скажу больш, што ім і пераехаць, ну, напрыклад, з таго ж, дзе яны там жывуць паблізасці, там, напрыклад, як забыўся фамілію. Ну добра. Добра. Они могуць з'ехаць, яны грошы бяруць там невядома дзе. Мне, кстати, вельмі цікава было паглядзець дэкларацыі аб доходах чыноўнікаў, бо тое, ну, у якіх дамах яны жывуць, нават і зарабляючы і 1000 рублёў. Гэта Миколай Рабушка. Вось. Уважаемые граждане, отдел внутренних дел администрации Ленинского района города Бреста предупреждает вас о недопустимости нарушения порядка организации и проведения массовых мероприятий. Виновные лица будут установлены и привлечены к установленным законом ответственности. Можно по-белорусски еще раз? Гэты міліцыянт пытаў мяне і Кабанова у аўтазаку. Зімой было мінус 18 стопняў. Дениса изымал ружье когда-то. Этот участковый изымал у Марука Дениса ружье в квартире, правильно? Это Андрей Леоновец чи Леонович. Ну, неутульна себе чувствуюць міліцыянты, ну а што яны хацелі? Якую яны хацелі павагу, калі яны паводзяць сябе? Я кажу, вось, адзін пытаў мяне, гэты, які быў з мегафона, мяне Кабанова, ну, мне то больш падфарціла. Кабанов сядзеў 3 гадзіны у мінус 18 у аўтазаку з гэтым Рабушкіным. І ось я казаў сёння пра падвоеныя стандарты. І нават не было праверкі па яму. То бок меня ніхто, я напісаў заяву, каб была ўзбуджана крымінальная справа, але мяне нават даже ніхто не апытваў. А УСБ, так? А в УСБ мне прыйшоў адказ ад аматара футбола Олега Кухарчука. Гэта таксама адзін із прэтэндэнтаў на люстрацыю, тому што ён не робіць тое, што павінен рабіць, ён не расследуе злачынствы правапарушэння ментоў, вось, а робіць толькі тое, што яму загадваюць. На государственную экологическую экспертизу. Несмотря на то, что документы, которые он пытался втюхать нам, они сейчас находятся в УВД на проверке на предмет подлинности. Что мы уверены, там подлог. Ну это милиционеры признали, как бы. То есть там видно визуально, что изъятие листов, там видно видно, что печати не подлинные, что печати встали в графическом редакторе, то есть документы липа. Именно липа, в частности, в части по выбросам вредных веществ в атмосферу. Что будете робить? Будем ждать ответа с УВД, будем ждать ответа с Министерства охраны окружающей среды. Принесли, мне некуда было подсчитывать. Однозначно.
Завод не закрыт. Ну, я перед тым, як з вами развітацца, хочу сказаць, што калі міліцыянты просто, каб вы ведалі, прыходзяць і кажуць, што тыя, хто арганізоўваюць масавыя мерапрыемствы, будуць прыцягнуты да адказнасці, гуляць па плошчы гэта законна. Просто збірацца, абмяркоўваць праблемы гарадскія, размаўляць. Для гэтага ў гарадах і былі плошчы заўсёды. Ва ўсіх краінах плошча гэта тое месца, дзе людзі могуць сабрацца, паразмаўляць, ну і вырашаць свае праблемы. Вось. І вось у гэты год, ну, я раю ўсім, калі ў вашым горадзе ёсць нейкія праблемы, выходзьце на плошчу са сваімі там людзьмі, прыходзьце, абмяркоўвайце гэта. Пускай, няхай вас бачаць з гэтых выканкамаў, бачаць, што у вас не ўсё ў парадку, што ёсць праблемы. Няхай улады выходзяць з вами, размаўляюць, слухаюць вас, каб быў нейкі дыалог. А то улада вельмі так абасобілася ад людзей і не хоча працаваць. Яны выконваюць там нейкія загады незразумелых прадстаўнікоў, чыноўнікаў, якія там не ведаюць, адкуль іх палучаюць. І на народ яны кладуць велізарны болт. І гэта вельмі неправільна. Вось, мы живем у Европе. Вось, у Европе мы живем, я гэта падкрэсліваю. А у нас стан народа, нібыта мы нейкія, ну, нейкія манголы. То бок, гэта у нас квітнее карупцыя, якую не могуць перадолець, фальсіфікацыя. І самае такое абразнае, што наше жыццё нічога не каштуе. Такога ні в адной краіны Европы няма. Ось, бо у Канстытуцыі прапісана, што наше жыццё чалавека, яго здольнасці гэта вышэйшая мэта дзяржавы. Насамрэч вы бачыце, якая гэта мэта дзяржавы. Лукашенко прыехаў. Помните, што ён казаў у Светлагорску пра экалогію? Меня там ледзь конь не пашыб, там, што ён казаў. Паветра, ежа, сонца, вода – гэта галоўныя складнікі здароўя. І што ён у Светлагорску? І запускае ў Светлагорскі гэты ванючы завод. А ў Берасці ён хоча запусціць завод не ванючы, але ввогуле, ну, мегагеноцидне. Вось. І так лицемерить, гэта, ну, ввогуле, я не разумею. Гэта, ведаеце, як нейкі фарс. Ось, калі вы чыталі творы Кафкі, так, як ён гэта, ну, майстэрскі перарабляе гэта ўсё. Тэатр абсурда. Тэатр абсурда. Як можа быць такі кіраўнік у еўрапейскага народа? Мне гэта не зразумела. Незразумела, як людзі могуць цярпець тое, што з імі зробяць. Ну ладно, вось я шчыра кажу, так? Я вось такое маю параўнанне, Віктор Цой, так? Вельмі я яго люблю. Ён помер, яму было 30 год, ён шмат зрабіў. То бок, мне ўжо там 50, і ну я ўжо как бы пажыў, я бачыў там і тое, і сёе, але дзеці, каму што яны вырастуць, што яны тут убачаць? І самае цікавае, я вам скажу, самае такое жудаснае, вось гэтыя мянты, якія больш пахожы не на ментоў, а на злачынцаў, яны будуюць з гэтымі суддзямі, з гэтымі чынушамі краіну для сваіх дзяцей, такую ж. Іх дзяцей таксама, у адносінах да іх дзяцей таксама будуць рабіць гвалт. Таму што да гэтага ўсё ідзе, яны самі гэта робяць, выконваючы прыступныя загады злачынныя, там, якія ім даюць. Яны не разумеюць, што яны... Ну, вы самі ведаеце, хто зараз служыць у міліцыі, так? Ну, ведаеце, бачылі, хто. Чалавек павінен ведаць заўсёды, хто носіць форму, што ёсць крымінальны артыкул 40, што калі аддаецца загад, ён павінен выдавацца належным чынам, то бок быць падпісаным, а не просто сказаць, ідзі там бацні кагосьці. Вось, і хто выконвае заведама преступныя, злачынныя загады, ён знае, што гэта незаконны загад, ён будзе адказваць абавязкова. Помніце гэта,
Помните гэта, товарищи менты. С наступающим вас святом. Я знаю, что среди вас есть милиционеры. К сожалению, мало. К сожалению, с теми, с кем я сутыкаюсь, это не милициянты. Это люди, якія надели милицейскую форму, погоны для того, каб решать свои пытания. А сказать широ, каб не працаваць. Просто лымары. Лымары, лентяи, гультаи. Ось, а больш што? А у форме што? Пайшоў нібыта ты ўлада. Вось, але якой твар у гэтай улады? Ну, як па мне, дык проста жах. Все, сябры, дзякую вам за тое, што слухали мяне, дзякую, што вы ставіце лайкосы, распаўсюджваеце відосы. Я думаю, што ў гэтым годзе нешта павінна здарыцца, бо жыць у такой краіне няма больш ніякіх сіл. Ну, а калі не здарыцца і калі людзі са Шклова тут застануцца, ну, вы самі бачыце, гэта поўны гамон. Таму просыпайцеся, прачынайцеся, трэба нешта рабіць. Я не кажу, што там трэба махаць шашкай, но трэба нешта рабіць, хаця бы проста прыходзіць і вось, ну, напрыклад, у Берасці на плошчу, чи у Кобрыні, чи у Жабінкі, хадзіць, пісаць і паказваць, што вам не ўсё роўна. Бо калі людзі нічога не робяць, чыноўнікам гэта самае патрэбнае. А ніхто ж нічога не гэта, ўсё нармалёва ў нас. Не будьце раўнадушнымі. Што мы заставім сваім дзецям? Мы заставім ім лайно, разруху і за небесныя цэны. У нас нічога не будзе. Ну, вы бачыце, грамадскасць дэградуе. Грамадскасць дэградуе. Калі у нас такі суды такія, калі у нас такія менты, гэта кажуць аб тым, што гамон, дзяржаве гамон, прыйшоў гамон. У нас няма дзяржавы, у нас нейкі фейк. Канстытуцыя, судоў, нічога, ну гэтага, ну, это іншая тэма. Вось, скажу вам, што рыхтуецца новае кіно пра Канстытуцыю, пра паходы да чыноўнікаў, будзе яна на народным рэпарцёры. А я на гэтым з вами развітваюся. Дзякуй, што былі з вами, дзякуй, што вы ёсць, дзякуй, што вы нам з Кабанавым дапамагаеце. Таму што калі б не ваша дапамога, нам было нашмат горш. Да пабачэння.